У православных вернікаў сёння распачаўся вялікі пост, час малітваў і добрых спраў. Гэта самы строгі і доўгі са шматдзённых пастоў православнай царквы. Ён доўжыцца 7 тыдняў. Сёлета з 11 сакавіка па 27 красавіка. Падчас вялікага посту па царкоўным статуце забароненае ўжыванне прадуктаў жывёльнага паходжання: мяса, малака, яек і рыбы. З панядзелка па пятніцу, калі на гэтыя дні не прыходзіцца якое-небудзь свята, неабходна адмаўляцца і ад расліннага алею. Рыба дазваляецца двойчы на благавешчанне і вербную нядзелю. У той жа час магчымыя і паслабленні, якія залежаць ад здароўя чалавека і роду яго дзейнасці. Царква вучыць, што галоўнае ў вялікім посце чысціня духоўная. Меру ў гэты перыяд варта выконваць ва ўсім. Глыбінная сутнасць посту ў тым, каб чалавек узвысіўся маральна, ачысціў сваю душу, прасякнуўся любоўю і міласэрнасцю да навакольных.